Добрага суботняга дня вам, нашыя шаноўныя гледачы. Чым цешыць ці засмучае гэты уікенд беларусаў унутры краіны і за мяжою? Пра гэта распавядзем у сённяшнім выданні. Бабруйскае прадпрыемства «Белшина», як вядома, зноў трапіла пад санкцыі еўразвязу. Першы раз гэта здарылася 2 снежня 2021 года. Праз 3 месяцы пасля «Белшина» паспрабавала аспрэчыць гэтае рашэнне, падаўшы позву з патрабаваннем нават зняць санкцыі. Суд прыняў на ўвагу урон прадпрыемству больш як 71 мільён рублёў, які завод дапусціў яшчэ да прыняцця санкцыяў у 2019 годзе. Таксама тое, што гэтае адкрытае акцыянернае таварыства не выплачвала дывідэнды свайму акцыянеру дзяржаве ў перыяд ад 2018 до 2021 года. То бок, дзяржава не мела істотную выгоду ад працы прадпрыемства. Акрамя таго, пасля выбараў 2020 года пад кропкавыя міжнародныя санкцыі ў перыяд 2020-2021 гадоў трапілі звыш за паўсотні дзяржаўных і прыватных кампаній у Беларусі. У абсалютнай большасці выпадкаў гэтыя санкцыі захоўваюцца і па сённяшні дзень, а ў выпадку з «Белшиною» іх вярнулі. Чаму? Калі тады ўдалося даказаць, што прадпрыемства не ўдзельнічае ў падтрымцы і фінансаванні беларускай дзяржавы, бо паўтаруся мела шматмільённы ўрон, то цяперашнія паўторныя санкцыі пакуль канкрэтна па «Белшине» не тлумачацца менавіта дапамогаю дзяржаве, а удзелам у ваенных дзеяннях Расіі. Нагадаем, у чацвер еўразвяз працягнуў санкцыі супраць Беларусі яшчэ на 12 месяцаў да 28 лютага 2027 года. Акрамя шыннікаў у санкцыйным спісе засталіся тыя ж прадпрыемствы, што і былі: Беларусь-Калій, Менскі завод колавых цягачоў, Горадня Азот. Паўторны ў спіс уключылі Белтэхэкспарт, 140-ы ремонтны завод і філіял Горадня Азоту завод Хімвалакно. Аб'яднаны пераходны кабінет патлумачыў характар некаторых санкцый, якія будуць дзеяць яшчэ як мінімум год. Летась еўрапейскім партнёрам была прадстаўлена патрэбная інфармацыя наконт таго, якія санкцыі канкрэтна за што мусяць быць падоўжаныя, альбо неабходна ўводзіць новыя абмежаванні. У прыватнасці НАО паведаміла аб тым, што ў санаторыі Дуброва, які належыць кампаніі «Беларусь-Калій», былі незаконна размешчаны ўкраінскія дзеці з акупаваных тэрыторыяў Украіны, дзе яны падвяргаліся ідэалагічнай апрацоўцы. У выніку абгрунтавання рашэння ЕЗ аб санкцыях у дачыненні да таварыства «Беларусь-Калій» было дапоўнена і гэтымі фактамі. Дзеянні рэжыму Лукашэнкі ў дадзеным пытанні разглядаюцца як ваенныя злачынствы. Раней НАО былі перададзены 2 камунікацыі ў офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суду ў Газе. На фоне размоваў аб магчымым здыманні санкцыяў з калійных угнаенняў і канкрэтна адкрытага акцыянернага таварыства «Беларусь-Калій» ЕЗ не проста прадоўжыў санкцыі, але і ўзмацніў абгрунтаванне іх прымянення. Яны былі дапоўненыя альбо скарэктаваныя таксама ў дачыненні да іншых прадпрыемстваў. У санкцыйны спіс паўторна з абноўленым абгрунтаваннем было ўключана адкрытае акцыянернае таварыства «Белшина». На дадзеным факце, на дадзеным прадпрыемстве знайшлі адлюстраванне дадатковыя факты аб тым, што «Белшина» падтрымлівае агрэсію ў выглядзе пастаўкі шын у інтарэсах расійскай арміі, ажыццяўляе гандаль праз пасярэднікаў падкантрольных Дзмітрыю Лукашэнку і іншае. Праца па падрыхтоўцы абгрунтаванняў была праведзеная ў супрацоўніцтве з беларускім расследавальніцкім цэнтрам «Белпол» і «Бюро». Пакуль у Беларусі працягваюцца рэпрэсіі, а падтрымка знешняй агрэсіі не спыняецца, абмежавальныя меры будуць захоўвацца і ўзмацняцца. Абнаўленне абгрунтавання ў тым ліку па прадпрыемствах на кшталт «Белшина» і фактах, звязаных з «Беларусь-Каліем», дэманструе, што санкцыйная палітыка становіцца яшчэ больш юрыдычна выверанай і абапіраецца на дадатковыя доказы. Дыктатар адмаўляецца змяняць сваю палітыку рэпрэсіўную ўнутры Беларусі і агрэсіўную за яе межамі. За гэта і атрымлівае прадаўжэнне абмежавальных мераў, пракаментаваў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік старшыні аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка. Зрэшты, санкцыі гэтыя не выглядаюць драконаўскімі, як іх пастаянна называе беларускі дыктатар. Напрыклад, стала вядома, што ў 2025 годзе праз Клайпедскі порт было перавезена каля 1 мільёна тонн расійскіх і беларускіх грузаў. Там падлічылі, што з-за забароны на транспарціроўку беларускіх угнаенняў праз Літву порт губляе каля 14 мільёнаў еўра даходу ў год. Аднак поўнасцю транзіт не перапыніўся, хаця нічога істотна ў гэтым сэнсе не зменіцца яшчэ як мінімум год. Прынамсі, абмеркаванне магчымасці ўзнаўлення вялікіх аб'ёмаў транзіту беларускіх угнаенняў праз тэрыторыю Літвы пакуль, канешне, не плануецца. Генеральны дырэктар Клайпедскага дзяржаўнага марскога порту Алгіс Латакас паведаміў, што да ўвядзення санкцыяў у 2021 годзе аб'ём перавалкі беларускіх калійных угнаенняў сягаў амаль 12 мільёнаў тонн і склаў каля траціны ад агульнага аб'ёму перавалкі, якая выносіць лічбы 45,6 мільёнаў тонн. Паводле цяперашніх ацэнак за перыяд з 2022 па 2026 год былі страчаныя даходы ў агульнай складанасці каля 56 мільёнаў еўра, але ўсе аддаюць сабе справаздачу, што губляюць з-за існавання пад бокам непрадказальных, свавольных і вельмі небяспечных дыктатарскіх рэжымаў ўсё ж такі больш. Але нішто не каштуецца так дорага, як забеспячэнне міру і незалежнасці ад Мінску і Масквы, прынамсі сёння.
Заўтра вясна, але нават і намёку няма на тое, што ўжо сёння скончыцца мабілізацыя военнослужачых запасу, а ў войску фінішуе правяранне. Гледзячы з усяго інспекцыі, а значыць стрэльбы, марш-кідкі ў самым разгары. Зразумела, украінскія, літоўскія каналы актыўна цікавяцца меркаваннем беларускіх аналітыкаў, да чаго гэта ўсё можа давесці і ці скончыцца ўвогуле калісьці гэтае вучэнне правяранні, альбо ўсё ж дойдзе да вяртання на Беларусь расійскага кантынгенту і пагрозы атак ужо з удзелам беларускай арміі суседніх дзяржаваў. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушко інтэрв'ю журналісту YouTube-каналу Дмітрий Гордон Алексею Гоману так адзначыў уласнае бачанне подобных перспективов. Тревожные новости не только из Вашингтона приходят. Лукашенко отправился к Путину, и все это на фоне новых военных учений на границе с Украиной, точно таких же, как и перед началом большой войны. Более того, началась масштабная проверка белорусской армии, об этом мы с вами говорили уже с грифом «секретно». Стартовала подготовка производства артиллерийских снарядов. Павел Павлович, дайте, пожалуйста, простой ответ. Неужели Лукашенко действительно готовится к войне? Не зря к нему Зеленский в последнее время так часто обращается. Не делай этого, не смей, ты получишь жесткий ответ. Смотрите, Лукашенко выступает 23 февраля на этом празднике российской армии, да, который никакого отношения к истории Беларуси не имеет, но почему-то празднуется в нашей стране, сказал буквально следующее. Глядя на генералов, полковников, там был высший командный состав, награждал он их. Вы думаете, что когда будет война шалтай-болтай, и вы там типа сможете выкрутиться, так вот, вы погибнете в первые часы. И тот, кто физически силен, об этом нас предупреждали те, кто воевал в Украине, они будут жить. Тот, кто шалтай-болтай, в том числе и офицеры, они погибнут в ближайшие часы. Мы, люди военные, откровенно должны говорить об этом. И далее добавляет, что всем вам обещаю квартиры. То есть он пытается поменять вот эти бетонные клетки на жизнь. Фактически он говорит, что для него белорусские военнослужащие – это пушечное мясо. Пушечное мясо, которое будет обеспечивать интересы Российской Федерации. Вы знаете, что в непростых условиях, в сложной ситуации мы решаем насущнейшие вопросы, которые вы когда-то поставили передо мной. Обеспечение ваших тылов, ваших семей. И прежде всего квартирный вопрос. Это огромные деньги. И в течение ближайших пару лет мы полностью решим этот вопрос. Далей Павел Латушка засяроджвае сваю ўвагу на тым, што як не трэнуй і не настройвай маладых беларускіх хлопцаў на вайну, яны проста не захочуць ваяваць, тым больш з суседзямі. Вось гэтае раптоўнае правяранне адбываецца у тым ліку і для спраўджвання псіхалагічнага стану прыцягнутых на зборы і навучэнні ваенных. Наконт таго, ці будуць гатовыя яны ваяваць за Беларусь, ці канкрэтна за умоўнага Лукашэнку. Спадар Латушка так бачыць гэта і ўпэўнена сцвярджае: не будут готовы, и ничего в этом не поменяется. Поступила информация, если она правдивая, что в Госсекретариате Совета Безопасности у Лукашенко рассматривался анализ психологического состояния военнослужащих белорусских. И этот анализ показал очень интересный момент, что, оказывается, белорусские военнослужащие и военнообязанные, и тех, кого призывают, в случае, если, например, мы этого, конечно, абсолютно, я не допускаю, но рассматривался такой сценарий в Госсекретариате. Например, нападение происходит с территории Украины, или с территории Польши, или небольшой, но гордой Литвы, да, или Латвии. Там даже Россия рассматривалась. Что будут делать белорусские военнослужащие? Знаете, что они будут делать? Сдаваться в плен. То есть никто не готов воевать. Почему? Потому что, например, белорусы, как показывает этот анализ, не смотрят на украинцев, на поляков, на литовцев, на латышей, как на врагов. Не рассматривают они врагами. Опять же, за эти 31 год правления Лукашенко так вымыл национальное самосознание у белорусов, что белорусы, ну не то, что, может быть, не чувствуют себя белорусами, скорее они так воспринимают государство как режим Лукашенко. И, соответственно, зачем нам защищать это государство, которое отождествляется равно режим Лукашенко? Это значит, что нам нужно умирать за интерес Лукашенко? С одной стороны, это плохая новость, с другой стороны, хорошая новость, что белорусы не смотрят на соседей как на врагов. Значит, если Лукашенко захотел бы отправить белорусов воевать против кого бы то ни было, то с этим тем более вопрос нереалистичен. Но такая информация вот поступила для анализа, для обсуждения и обдумывания. Ну, я, например, трактую это таким образом.
Ці могуць беларускіх жаўнераў у рэшце рэшт масава адправіць ва ўкраіну разам з расійскімі агрэсарамі? Такі варыянт магчымы, як і ракетныя атакі з тэрыторыі Беларусі, лічыць здарацца кіраўніка офісу прэзідэнта Украіны Михаил Падаляк. Ён наўпрост нагадаў, што калі Беларусь асмеліцца пасылаць са сваёй тэрыторыі ракеты, адказ будзе імгненным. На гэта існуе ўжо распараджэнне прэзідэнта Владимира Зеленскага. Что касается инструментов наведения, например, шахедов, президент дал ответ, что при возможности будем уничтожать все это. Может, это защитный механизм, это контрвойна, это защита собственного населения, имеем на это абсолютное право в рамках конвенциональных уложений и так далее. Но работаем с этим всем. Просто сейчас еще Беларусь, в отличие от России, стоит перед выбором. Заходить в эту кровавую реку или нет. Нягледзячы на тое, што Беларусь, як яе дыктатар называе мірная краіна, тут таксама нярэдка гучаць стрэлы, а сёння яшчэ і адбыўся некантраляваны выбух. Гэта здарылася каля 13 гадзін у горадзе Барысаў на праспекце Рэвалюцыі. Будуецца кавярня. Паводле папярэдняй інфармацыі пацярпелі 4 працаўнікі, якія займаліся рамонтнымі працамі па ўцяпленні будынку. Адна з версій следства – накапленне газапаветранай сумесі з-за уцечкі балонаў. Разглядаюцца і іншыя варыянты таго, што адбылося. Мы пазнаёмілі вас з навінамі Беларусі на Нехта Плюс у нядзельнай студыі. Зміцер Лупач. Несумненна, будзе цікава. Да пабачэння.